Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 16. Умаячыў халодны дождж, і праз мутную ямжу бескаляровае святло вулічных ліхтароў здавалася змярцвела бляклым. Пабы ўжо зачыняліся. Туманныя сілуэты мужчын і жанчын маленькімі групамі стаялі каля іх дзвярэй. Доріан Грэй абыякава пазіраў з кеба на гэты гнойны выварат жыцця вялікага горада, і ў вушах у яго гучалі словы, сказаныя яму лордам Генры у першы дзень іх знаёмства. Вылечыць душу можна толькі з дапамогай органаў пачуццяў, а вылечыць пачуцці можна толькі з дапамогай душы. Доріан часта стараўся гэта рабіць, будзе старацца і надалей. Месяц, што нізка вісеў у небе, нагадваў жоўты чэрап. Часам да яго падплывалі вялізныя брыдкія хмары і, працягваючы свае доўгія шчупальцы, закрывалі яго. Усё менш траплялася на вочы вулічных ліхтароў, а вуліцы, якімі праязджаў цяпер кеб, рабіліся ўсё больш вузкімі і змрочнымі. Рамізнік нават збіўся з дарогі, і давялося з паўмілі ехаць назад. Вылечваць душу з дапамогай пачуццяў, а пачуцці з дапамогай душы. Так, яго душа смяротна хворая, але ці можна яе вылечыць адчуваннямі? Ён праліў нявінную кроў. Чым можна загладзіць гэты грэх? Не, такое нічым не загладзіш. Ну што ж, калі такое нельга дараваць, то прынамсі можна забыць. І Доріан цвёрда вырашыў забыць, выкрасліць гэты грэх з памяці, забіць мінулае, як забіваюць змяю, якая ўкусіла чалавека. Кеб цягнуўся ўсё павольней і павольней. Доріан апусціў шкло і крыкнуў рамізніку, каб той ехаў хутчэй. Здавалася, іх падарожжу не будзе канца. Бясконцая сетка вузкіх правулкаў нагадвала шырока раскінутую чорную павуціну, вытканую велізарным павуком. Іх шлях пролягаў міма пустыннага квартала цагельняў. Тут туман быў не такі густы, і можна было разгледзець печы для абпалу цэглы, падобныя да высокіх бутляў, з якіх вырываліся аранжавыя веерападобныя языкі полымя. Праз некаторы час яны збочылі з грунтавой дарогі, і кеб ізноў загрукатаў па няроўнай маставой. У вокнах хат было цёмна, і толькі там-сям на асветленых лямпамі фіранках мільгацелі фантастычныя сілуэты. Доріан зачаравана глядзеў на іх. Яны рухаліся, нібы вялізныя марыянеткі. Калі яны павярнулі за вугал, на ганак аднаго з дамоў выскачыла жанчына і пачала нешта лямантаваць ім услед. І двое мужчын пагналіся за кебам. Яны паспелі прабегчы ярдаў 100, перш чым рамізніку ўдалося адагнаць іх пугай. Кажуць, у чалавека, апантанага жарсцю, думкі круцяцца па замкнёным коле. І сапраўды, скусаныя губы Доріана Грэя з дакучлівай настойлівасцю паўтаралі фразу лорда Генры аб узаемным вылячэнні душы і пачуццяў, пакуль ён не ўнушыў сабе,
што яна цалкам выяўляе яго цяперашні настрой і апраўдвае страсці, якія апанавалі яго. Брыдкасці жыцця, калісьці так ненавісныя яму, сталі яму цяпер дарагімі. Сваркі і бойкі, прытоны, гвалт і разгул бесшабашнага жыцця уражвалі яго ўяўленне мацней за ўсе самыя выдатныя творы мастацтва. Ён меў патрэбу ў агіднасцях, таму што яны давалі яму забыццё. Раптам рамізнік рэзка спыніў кеп у пачатку нейкага цёмнага завулка. За дахамі невысокіх дамоў узнімаліся чорныя мачты караблёў. «Мне падаецца, гэта недзе тут, сэр», — хрыпла прамовіў рамізнік. Дорыан агледзеўся па баках. «Так, гэта тут», — адказаў ён, даў рамізніку абяцаны другі савэрэн і хутка пакрочыў у кірунку да ўзбярэжнай. Сям-там, на карме вялікіх гандлёвых суднаў мігцелі ліхтары. Святло іх дрыгацела і трушчылася ў лужынах. Слізкая, бліскучая маставая выглядала як мокры макінтош. Дорыан пайшоў налева, час ад часу азіраючыся, каб пераканацца, што ніхто за ім не ідзе. Праз 7-8 хвілін ён дабраўся да маленькай трухлявай хаткі. У вакне верхняга паверха гарэла лямпа. Дорыан спыніўся і пастукаў у дзверы асаблівым чынам. Неўзабаве ён пачуў крокі ў калідоры. Дзверы ціха адчыніліся, і ён увайшоў, не сказаўшы ні слова, прысадзістаму, выродліваму чалавеку, які адступіў у змрок. У канцы калідора вісела пашарпаная зялёная фіранка, якая закалыхалася ад парыву ветру, які заляцеў з вуліцы праз адчыненыя дзверы. Адшмаргнуўшы фіранку, Дорыан увайшоў у даўгаватае памяшканне з нізкай столлю. На сценах гарэлі газавыя ражкі. Падлога была абсыпана пілавіннем са слядамі брудных чаравікаў і цёмнымі плямамі ад разлітага віна. Некалькі малайцаў гулялі ў косці, балбаталі і смяяліся, скалячы белыя зубы. У куце ён убачыў нейкага матроса, які сядзеў, наваліўшыся грудзьмі на стол і паклаўшы галаву на рукі. Каля барнай стойкі дзве змарнелыя жанчыны строілі кепікі з нейкага старэчы, які грэбліва чысціў шчоткай рукавы свайго паліто. У далёкім канцы пакоя невялікая лесвіца вела ў напаўцёмнае памяшканне. Дорыан таропка падняўся па 3 расхістаных прыступках і ўвайшоў унутр. У глыбіні пакоя светлавалосы малады чалавек, схіліўшыся над лямпай, распальваў доўгую тонкую трубку. «Дык вы тут, Эйдрыян?» «Дзе ж мне яшчэ быць?» — нядбайна адказаў той. «Са мной цяпер ніхто з ранейшых знаёмых і размаўляць не хоча». «А я думаў, вы з'ехалі з Англіі?» «Дарлінгтон не збіраецца нічога рабіць. Мой брат нарэшце заплаціў па вэксалі. Джордж таксама са мной больш не размаўляе. Мне ўсё роўна», — дадаў ён з уздыхам. Дорыан абвёў позіркам фігуры, якія ў самых недарэчных позах ляжалі на ірваных сенніках. Сутаргава заломленыя рукі, разяўленыя раты, вочы, што тупа ўтаропіліся кудысьці ў прастору. Гэтае відовішча гіпнатызавала яго. Яму былі добра знаёмы і пакуты таго раю, у якім знаходзіліся гэтыя людзі, і тое змрочнае пекла,
якое адкрывала ім таямніцы новых асалод. Як не прагнуў ён хутчэй забыцца, яму не хацелася тут заставацца. Прысутнасць Эйдрыяна Сінглтона непакоіла яго. Было жаданне пайсці туды, дзе яго ніхто не ведае. Карцела сысці ад самога сябе. «Пайду ў іншае месца», – праказаў ён пасля некаторага маўчання. «Наверх?» «Так. Там абавязкова будзе гэтая дзікая котка. Сюды яе цяпер не пускаюць». Дорыан паціснуў плячыма. «Мне ўжо абрыдлі жанчыны, якія ўлюбляюцца ў мяне. Жанчыны, якія мяне ненавідзяць, значна цікавейшыя. Хадземце вып'ем чаго-небудзь. Мне сёння жадаецца напіцца». «А мне нічога не хочацца», – прамармытаў Эйдрыян. «Усё роўна пойдземце». Метыс у дранай чалме і паношаным халаце прывітаў іх і паставіў перад імі бутэльку брэндзі. Жанчыны, што стаялі ля стойкі, адразу ж падсунуліся да іх і паспрабавалі завесці з імі размову. Дорыан павярнуўся да іх спінай і нешта ціха сказаў Сінглтону. Крывая, як малайскі кінжал Керыс, ухмылка з'явілася на твары адной з жанчын. «Бачы, які ён сёння ганорны», – чмыхнула яна. «Адчапіся ад мяне», – крыкнуў Дорыан. «Чаго табе? Грошай? На, вазьмі, але ніколі больш са мной не размаўляй». Чырвоныя іскрынкі вспыхнулі на імгненне ў каламутных зрэнках жанчыны, але адразу патухлі, і яе вочы зноў сталі ашклянелымі і тупымі. Яна трасянула галавой і з прагнасцю згрэбла са стойкі кінутыя ёй манеты. «Не варта ўсё гэта», – з уздыхам вымавіў Эйдрыян, працягваючы размову. «Я не імкнуся вярнуцца туды. Навошта? Мне і тут добра. Напішыце мне, калі вам спатрэбіцца што-небудзь. Абяцаеце?» – спытаў Дорыан, памаўчаўшы. «Не ведаю, можа быць». «Ну тады бывайце». «Да пабачэння», – адказаў малады чалавек. Дорыан са шкадаваннем паглядзеў яму ўслед і пайшоў да выхаду. Адсоўваючы фіранку, ён пачуў п'яны смех жанчыны, якой ён даў грошы. «Кідае нас гэты чорт смалены», – хрыпла прасыкала яна. «Погань, не смей мяне так называць!» – крыкнуў Дорыан у адказ. Яна пстрыкнула пальцамі і прагарланіла яму ўслед. «А табе хочацца, каб цябе называлі чароўны прынц, так?» Сонны матрос за сталом, пачуўшы гэтыя словы, ускочыў і асалавела агледзеўся. Калі з пярэдняга пакоя данесся грук зачыненых дзвярэй, ён стрымгалоў выбег наўздагон. На вуліцы імжэў дождж. Дорыан Грэй выйшаў на ўзбярэжную і хутка пакрочыў уздоўж ракі. Сустрэча з Эйдрыянам Сінглтонам чамусьці моцна ўсхвалявала яго. І ён пытаўся ў сябе, ці меў рацыю Бэзіл Холвард, калі з такой абразлівай шчырасцю сказаў яму, што разбітае жыццё гэтага юнака справа яго, Дорыана, рук. Хаця чаму гэта яго павінна турбаваць? Кожны жыве як хоча і расплачваецца за гэта сам. Шкада толькі, што так часта чалавеку за ўсяго адну памылку даводзіцца адплачвацца так шмат разоў. У сваіх разліках з чалавекам лёс ніколі не лічыць, што з ім поўнасцю расплаціліся. Бываюць моманты, калі патрэба здзейсніць грэх
настолькі авалодвае чалавекам, што кожная клетка ў мозгу падпарадкоўваецца гэтаму страшнаму імпульсу. У такія моманты і мужчыны, і жанчыны поўнасцю губляюць свабоду волі. Іх сумленне працуе толькі для таго, каб узмацніць прываблівасць бунту. Тэолагі не стамляюцца паўтараць нам, што ўсе грахі – гэта грахі непаслушэнства. Вялікі дух, ранішняя зорка зла, быў выгнаны з нябёсаў менавіта за мяцеж. Нічога не заўважаючы, паглыблены ў развагі аб прыродзе зла, Дорыан Грэй ішоў па ўзбярэжнай. Але калі ён ужо нырнуў у цёмны крыты праход, нехта ззаду нечакана схапіў яго за плечы і, не даўшы яму апамятацца, прыціснуў да сцяны, моцнай рукой учапіўшыся яму ў горла. Дорыан стаў адчайна супраціўляцца і, зрабіўшы апошні высілак, адарваў ад горла сціскаючыя яго пальцы. У тую ж секунду пстрыкнуў курок, і перад вачамі Дорыана бліснуў рэвальвер. Ён смутна бачыў у цемры невысокага, каржакаватага мужчыну, які стаяў перад ім. «Што вам ад мяне трэба?» – спытаў Дорыан, задыхаючыся. «Стой ціха!» – скамандаваў незнаёмец. «Паспрабуй толькі варухнуцца, і я цябе прыстрэлю». «Вы звар'яцелі, што я вам зрабіў?» «Ты загубіў жыццё Сібілы Вэйн, а Сібіла Вэйн – мая сястра. Яна скончыла жыццё самагубствам. Я ведаю, гэта ты вінаваты ў яе смерці, і я пакляўся прыкончыць цябе. Я шукаў шмат гадоў. Я нічога не ведаў пра цябе, толькі мянушку, якую яна табе дала. І сёння я раптам выпадкова пачуў яе. Так што прыгатуйся, зараз ты памрэш». Дорыан Грэй пахаладзеў ад страху. «Я не быў з ёй знаёмы і ніколі не чуў гэтага імя, вы звар'яцелі. Лепш пакайся ў сваіх грахах, таму што зараз ты пойдзеш на той свет». У гэты жудасны момант Дорыан не ведаў, што рабіць. «На калені!» – прагыркаў Джеймс Вэйн. «Даю табе 1 хвіліну, каб ты памаліўся». Дорыан стаяў, апусціўшы рукі, паралізаваны жахам. З нячэўку у яго душы мільганула адчайная надзея. «Чакайце!» – усклікнуў ён. «Колькі прайшло гадоў з таго часу, як памерла вашая сястра?» «18», – адказаў матрос. «18 гадоў!» Дорыан Грэй радасна засмяяўся. «Падвядзіце мяне да ліхтара і зірніце мне ў твар». Джеймс Вэйн некаторы час стаяў у нерашучасці, не разумеючы, што гэта значыць. Але затым, схапіўшы Дорыана за каўнер, падцягнуў да ліхтара. Якім бы слабым і мігатлівым ні быў агеньчык ліхтара, яго было дастаткова, каб Джеймс Вэйн зразумеў. Ён ледзь было не зрабіў страшэнную памылку. Твар чалавека, якога ён хацеў забіць, з'яў усёй свежасцю юнацтва. На выгляд яму было не больш за 20 гадоў. Джеймс Вэйн аслабіў хватку і адступіў убок. «Даруй Божа!» – усклікнуў ён. «А я ледзь не застрэліў вас!» Дорыан Грэй глыбока ўздыхнуў. «Так, вы амаль здзейснілі жудаснае злачынства». «Прабачце мне, сэр», – прамармытаў Вэйн. «Мяне збілі з панталыку тыя 2 словы, якія я пачуў у гэтым праклятым прытоне, і я пайшоў па ілжывым следзе». «Ідзіце дадому», – сказаў Дорыан і, павярнуўшыся, нетаропка пайшоў прэч. Джеймс Вэйн так і застаўся стаяць на маставой.
Ён дрыжэў усім целам. Адчуўшы на сваім плячы нечую руку, ён уздрыгнуў і азірнуўся. Гэта была адна з тых жанчын, што стаялі ля барнай стойкі ў прытоне. «Чаму ты яго не забіў?» – прашипела яна. «Калі ты выбег ад Дэйлі, я адразу здагадалася, што ты пагнаўся за ім. Эх ты, дурань! Трэ было яго прыстукнуць, у яго процьма грошай!» «Ён не той, каго я шукаю», – адказаў Джеймс Вэйн. «А чужыя грошы мне не патрэбны. Мне трэба адпомсціць аднаму чалавеку. Яму цяпер мусіць пад 40, а гэты яшчэ зусім хлопчык. Дзякуй Богу, што я яго не забіў, а то запэцкаў бы рукі крывёй нявіннага чалавека». Жанчына саркастычна засмяялася і ўсклікнула. «Зусім хлопчык? Як бы не так. Вось ужо 18 гадоў, як чароўны прынц зрабіў мяне такой, якой ты мяне зараз бачыш». «Ты хлусіш!» – выклікнуў Джеймс Вэйн. «Кажу, як перад Господам, гэта святая праўда». «Перад Богам? Каб у мяне язык адсох, калі я і лгу. Сюды цягаецца шмат хто, але гэты горай за ўсіх. Кажуць, за прыгожы твар ён прадаў душу д'яблу. Вось ужо хутка 18 гадоў, як я яго ведаю, і ён увогуле не змяніўся». «Можаш паклясціся?» «Клянуся», – хрыплым голасам вымавіла яна. «Але ты мяне не выдавай, я яго баюся. І падкінь мне грошай, за начлег заплаціць». Ён вылаяўся і кінуўся бегчы ў той бок, куды сышоў Дорыан Грэй, але таго і знаку не засталося. Калі Джеймс Вэйн азірнуўся, жанчыны таксама ўжо не было.